Сябры, прывітанне. Я Женя Сугак, і вы глядзіце ток-шоу «Мне таксама не падабаецца». Стаўце, калі ласка, вашы лайкі і пішыце ў каментарах вашы меркаванні. Сёння мы абмяркоўваем вельмі актуальную тэму – магчымае закрыццё ўсіх памежных пераходаў паміж Польшай і Беларусю. Сябры, паводле апошніх размоў з боку Польшчы аб закрыцці межаў, патэнцыйным закрыцці, што вы на гэты конт лічыце ваше асабістае меркаванне? Ці гэта неабходная мера, ці вы супраць закрыцця межаў? Калі ён прывядзе да нейкіх наступстваў карысных, пазітыўных, то мне здаецца, што гэты інструмент таксама мае права на існаванне. Уявім сабе сітуацыю, пры якой частка беларускіх дэмакратычных сілаў верыць у тое, што калі закрыць цалкам межы, Александр Лукашенко вызваліць палітвязняў. Вызваліць частку, некалькі сотняў палітвязняў, можа, тысячу палітвязняў. Ці гэта вартае таго, каб закрыць на нейкі час, не ведаю, Польша закрывае на 2 тыдні межы, Лукашенко кажа, да, цяжка, вызваляю. Яны выходзяць, што мы 2 тыдні не можам перажыць без адкрытай мяжы. Больше можам перажыць, калі гэта... Калі гэта прывядзе да нейкага выніку, чаму не? То бок, я тут думаю, хутчэй, вось у гэтай таксама катэгорыі. Ці нас гэта прывядзе да чагосьці лепшага, ці не? Адкрытыя межы застаюцца з 2020 года. Да чаго гэта прывяло? Ну, пакуль да нічога. Так, беларусы ездзяць, падарожнічаюць. Можна было паспрабаваць, так, і націскае частка дэмакратычных сілаў, кажа, давайте паспрабуем, закрыем і паглядзім, што будзе Лукашенко вызваліць. Можа, і варта, калі такі ўплыў ёсць, паглядзець сапраўды, да чаго гэта прывядзе. Дякую. Андрэй, а што ты лічыш? Ну, мне падаецца, што гэта мера, яна, ну, якраз ні да чаго не прывядзе. Тут не ў сэнсе веры ці не веры, а просто ў аб'ектыўных абставінах і аналізе сітуацыі, якая складваецца наконт гэтага закрыцця і эфектыўнасці межаў. Можна, канешне, падыходзіць і так, што, ну, как это, фарбаваць будку ў розныя колеры і чакаць, што ад гэтага штосьці зменіцца, як бы, але мне падаецца, што ўся сітуацыя кажа пра тое, што ад гэтага нічога не зменіцца. То бок, калі мы паглядзім на, уласна, эфекты, якія могуць быць ад закрыцця гэтай мяжы, то гэта, ну, амаль ніяк не ўплывае на Польшу, гэта ніяк не ўплывае на там, Кітай, які тут узгадваецца як асноўны партнёр, які мусіць аказаць ціск на Менск у прыняцці пэўных межаў. Это ўвогуле мала ўплывае на Еўрапейскі Саюз. Да? Яны хутчэй залежныя ад марскіх і авіашляхоў, чым ад наземных шляхоў і чыгуначнага транспарту, які ідзе праз Беларусь. Для самой Беларусі, ну, чытаем эканамістаў, яны кажуць, ну так, гэта будзе балюча для транспартнай галіны беларускай, але ў цэлым беларуская эканоміка адаптуецца і справіцца. І мы бачым, што, ну, вось гэтыя меры, якія прымаюцца санкцыйныя адносна Беларусі, яны прымаюцца паступова, і заўсёды гэта дае мажлівасць рэжыму адаптавацца. То калі мы ўявім сабе, што ўсе гэтыя меры как бы прымаліся адначасова пасля 2020 году, ўсё, што мы маем на сённяшні час, то, магчыма, гэта бы справакавала вось тое, пра што вы кажаце. Гэта быў бы моцным інструментам уздзеяння, які прымусіў там пайсці на некаторыя крокі насустрач. Там спыніць міграцыйны крызіс, ці там вызваліць частку палізняволеных, хаця б пачаць працэс перамоваў палізнявольных. Зараз это проста яшчэ адна дадатковая мера, якая непрыемная, але пераадольная. І проста ў псіхалогіі і гэтага рэжыму, і ў больш шырокай гульне, якую ведуць Лукашенко і Пуцін па дэстабілізацыі і спробах там гібриднай агрэсіі, гэта ўвогуле мала што змяняе. Это ніяк не ўплывае на міграцыйны крызіс, это наўрад ці паўплывае на іхнюю матывацыю вызвалення палітычных зняволеных. Гэта, ну, гэта што каб што, ну, незразумела мне. Слухай, надаю дакладней, ты кажаш, што калі межы зачыняцца, то гэта не для Еўразвязу, не для Китая, не для Беларусі ніякай там ролі вялікай не сыграе.
Але ну, Кітай ж амаль не застанецца ніякіх шляхоў да Еўросаюза, бо ну, да таго, каб гандляваць з Еўросаюзам, бо там у Чырвоным моры хусіты, па паветры гэта ўсё дорага. Чаму гэта для Китаю ніяк не будзе, не ўплывае? Таму што зноў-такі большае значэнне маюць водныя шляхі. Ну, напрыклад, вось тут у Польшчы гэты пераход, які з Беларусю чыгуначны, здаецца, ён ім прыносіў там у мінулым годзе штосьці кшталту 150 мільёнаў даходу. Ну, ад Гданьскі, маеш на ўвазе? Чыгуначны пераход Берасці Малашевіч. 150 мільёнаў, нават у агульным транспартным Польшы як транспартнага хаба, гэта ну, не вельмі значна. Той самы Гданьскі порт, праз які таксама ідзе значная колькасць гэтага гандлю, там у 10-11 разоў болей прыносіць. То бок казаць, што там нейкія шляхі перакрыюцца з-за хусітаў, ну, гэта стварае пэўныя ну, непрыемнасці, якія ёсць. Але стратэгічна для Китая, які ўжо там, пасля 22-го года і пачатку вайны просто пераарыентуе гэта на іншыя шляхі, дамаўляецца з краінамі Сярэдняй Азіі пра пабудову там, новых ветак чыгуначных там, шляхоў, ну, гэта ўсё ну, як бы запраграмавана. Яны як бы, думаюць стратэгічна, як бы, і ўжо ёсць рашэнні, якія будуць там прымацца на гэты конт. Таму ну, каб это было крытычна, ну, для Китая вообще не. Ну тады не зразумела, чаму Польша зараз гэтым там пагражае, скардзіцца Китаю на Беларусь, на тое, каб Беларусь, на тое, каб Китай паўплываў на Лукашенка ў гэтым сэнсе. І падаецца так, што Китай крышачку паўплываў, ці гэта нельга лічыць уплывам, альбо ну, або МЗС Китая ўжо выказаўся на гэты конт. Ну так вельмі акуратна, мы спадзяёмся, што яны там зараз самі ўсё вырашаць, і не будзе эскалацыі, бла-бла. Але ж гэта ўсё ж такі хоць ну, нейкая рэакцыя. І вось зараз скарацілася за апошнія дні колькасць мігрантаў на граніцы, на мяжы. То бок, калі гэта Китаю нічога, то чаму туды з гэтым да Китая прыходзяць? Я думаю, што ўвогуле словазлучэнне Польшчы пагражае Китаю, это выглядае ну, вельмі смешна гучыць. Не, пагражаю, выбачай, пагражанню не Китаю, а Вы прыязджаеце, у вас ёсць праблема. Ну, праблема відавочная з міграцыяй. Салдат загінуў, як бы трэба рэагаваць. То есть тут прычынаў для дзейнасці і вядзення дыпламатычнай дзейнасці і пошуку шляхоў, праз што можна ўздзейнічаць, ну, это відавочнае. І таму, как бы скарыстаюцца тымі механізмамі, якія ёсць, і для перамоўных пазіцыяў блеф гэта ну, нармальная стратэгія. І калі гэта ну, это ж не поўны блеф, да? 150 мільёнаў прыбытку і транспартныя потокі, якія звязваюцца праз Польшу там Еўросаюз, это ну, как бы ўсё роўна каштуе, да? Это не стварае непераадольнай праблемы, как бы, але каштуе. І как бы, гэта з'яўляецца тым, з чым можна там прыехаць і з чым можна размаўляць. Ці вырашае гэта праблему глобальна? Ну не спыніліся, а скараціліся. Как бы могуць узнавіцца ў любы момант. Китай, у прынцыпе, стратэгічна зацікаўлены у тым, каб нерваваць Захад у гэтай сітуацыі. Ім таксама, як і Расіі, выгодная турбулентнасць там на межах Еўрапейскага Саюза, как бы праблемы ў Злучаных Штатах і гэтак далей. Таму ну мягка пажурыць там сваіх гэтых патэнцыйных сатэлітаў, ну можна. Але каб нейкім чынам Китай прыняў сур'ёзныя захады да вырашэння гэтай праблемы, ну не. Я думаю, што хутчэй для Лукашэнкі гэта можа з'яўляцца пэўнай праблемай, таму што Лукашенко губляе адну з галоўных картаў пры перамовах умоўна з Кітаем. Таму што калі закрываецца мяжа і няма наўпроставай сувязі праз Беларусь, няма наўпростава транзітнага калідора з Кітая, кітайскіх тавараў праз Беларусі ў Еўропу, губляецца, напрыклад, сэнс Вялікага каменя, так, гэта парка, які пабудаваны пад Менскам. Губляецца сэнс вось гэтай вялікай інвестыцыі кітайскай. І Лукашенко ў вачах лідара Китая становіцца ўжо не такім
і важным, цікавым, патрэбным умоўна партнёрам. Ну, то бок так, там, сатэліт нейкі, але гандлёвай карысці ці там эканамічнай карысці ад яго становіцца крышку менш. Так што гэта можа не на Кітаю ўздзейнічаць гэты аргумент, на Лукашэнку сапраўды ёсць вось гэты рычаг, які можа на свядомасць Лукашэнкі ціснуць, калі палякі пагражаюць закрыццём. У эканамічным сэнсе гэта сур'ёзна для Польшы не такія вялікія грошы, 150 мільёнаў долараў у год. Для сёння 20-й эканомікі свету гэта не такія вялікія грошы. Але для Беларусі, калі мы кажам пра Беларусь, страта сёння нават умоўна такіх грашэй, гэта праблема, таму што гэта такая стратэгія, вось санкцыю, як мы кажам, класна было б, калі б іх увялі ўсе ў адзін момант. Сапраўды вельмі цяжка было б рэжыму ад яго аправіцца, вельмі цяжка было б аператыўна знайсці спосабы выйсця адразу там з тысячы праблемаў, але гэтая стратэгія там 100 парэзаў, так, павольных, якія адбываюцца раскладзена ў часе, яна таксама мае права на існаванне і жыццё. Ну, яна горшая, магчыма, чым адзін вялікі удар, але яна таксама прывносіць вялікія праблемы для чыноўнікаў, дыпламатаў Лукашэнкі, якія ўвесь час у напрузе шукаюць гэтыя спосабы. Калісьці нейкая такая санкцыя можа быць апошняй кропляй, нейкі малы такі момант можа стацца апошняй кропляй, калі Александру Лукашэнку не хопіць 100 мільёнаў долараў, каб, не ведаю, выплаціць крэдыт нейкі і не абвесціць Ён іх не дэфолт. выплачвае просто. Не абвесціць дэфолт, альбо выплаціць сваім сілавікам заробкі. Ну, то бок, калісьці гэты момант можа наступіць. Мы не ведаем, яны засакрэцілі ўсю статыстыку, і па тых урывкавых кавалках інфармацыі, якую мы атрымліваем, мы ведаем, што ўсё не вельмі добра. Ім складана, ім цяжка, яны круцяцца. Аднавіць яны пастаўкі не могуць у тых жа аб'ёмах, якія былі раней. Ось, то бок яны жывуць у сталых праблемах. І кожная чарговая будзе пагаршаць гэтую сітуацыю. Ну, вось ты кажаш, што тактыка сотні парэзаў даволі пазітыўны погляд, што яна мае права на існаванне і на жыццё, ці мае яна права на эфектыўнасць, таму што пакуль за 4 гады з 20-го года мы не бачым, ну, мы можам толькі спадзявацца, што мы не бачым статыстыкі, штосьці ў іх там кепска, але мы бачым, што эканоміка пераарыентавалась на ўсход, ну, яна і была на ўсход арыентавана, но яшчэ больш пераарыентавалась на ўсход. Усё добра. Так не ўсё ж добра. У тым той сэнс, што ўсе дадзеныя, якія мы бачым, паказваюць, што не ўсё добра. Вось, напрыклад, там арганізацыя, умоўна, Белпол дастае паперы, паказвае іх, там, справаздача з бюджэта за мінулы год, і мы бачым, што яны рэжым не дабірае падаткамі, напрыклад, зборы з экспарта калійных угнаенняў, не дабірае нафтай. І ўвесь час ім прыходзіцца прыдумваць усё новыя і новыя рэчы. З 20-го года ў Беларусі увесь час растуць падаткі. Не было моманта, калі б падаткі не выраслі. Колькасць акцызаў, збораў і так далей увесь час павялічваецца. Гэта значыць, яны перакладаюць свае праблемы на эканоміку Беларусі. Ну, то бок, умоўна, на беларусаў, якія купляюць тавары, набываюць, перакладаюць іх на прадпрыемствы, якія працуюць у беларускай эканоміцы. Ось. То бок мы бачым, што фінансавыя праблемы ў іх з кожным годам як бы ўсё большыя і большыя. Гэта не значыцца, што яны цалкам пераарыентаваліся там на ўсход і тыя ж самыя аб'ёмы, тыя ж самыя прыбыткі. Не тыя ж самыя. Ну, то бок мы гэта і па ўскосных лічбах бачым, і па тых паперах, якія трапляюць да нас з сістэмы, мы таксама гэта разумеем. А наконт тактыкі там парэзаў ці аднаго вялікага ўдара. А якія ў нас ёсць магчымасці? Я маю на ўвазе нас, як там беларусаў, якія хацелі б пераменаў у Беларусі. Ці супраць рэжыма Лукашэнкі былі ўведзеныя нейкія санкцыі за там парушэнні правоў чалавека за 20-й год. Не, іх уводзяць заходнія дзяржавы за пачатак вайны, за саўдзел у вайне, за пасадку самалёта РНР, еўрапейскага самалёта з еўрапейскімі грамадзянамі. То бок, па сутнасці, гэта
працэс, на які мы маем вельмі малы ўплыў. І таму, калі хтосьці верыць у санкцыі і кажа, санкцыі гэта добра, бо зноў жа ёсць два лагеры, так? Адны кажуць, не, санкцыі кепска, яны штурхаюць Лукашэнку там яшчэ больш у абдымкі Масквы, другія кажуць, санкцыі добра, яны зменшаюць поле ягонага манеўра. Так вось, ні ты не маюць уплыву на тое, што адбываецца. Гэты працэс ідзе паралельна з нашымі хацелкамі. Ось. А калі мы не маем уплыву, мы назіральнікі. І таму я так і канстатую. Нема аднаго вялікага удару, ёсць вось гэтая тактыка стапарэзаў, ну, таксама неблага. Добра, ну ці згодзін у нас вось ёсць шалец каардынацыйнай рады, што нічога мы не можам парабіць з гэтым? Ну, мне падаецца, што тут это не зусім праўда, што мы не маем там цалкам ніякага ўплыва на гэтую сітуацыю. Кансалідаваная пазіцыя дэмакратычных сілаў будзе мець уплыў на сітуацыю, у тым ліку там і зняцця магчымых некаторых санкцыяў. Думаю, что это можа ўплываць там непасрэдна там на закрыццё там пераходаў это ў руках там Польши і Германія тут будзе мець значна большы ўплыў, таму што это як мяжа Еўрапейскага Саюза, і таму там часткова там і польскія аналітыкі кажуць, што магчыма это просто блеф на Польшы тут, таму што там сітуацыя не ўзгодненая яшчэ на ўзроўні Еўрапейскага Саюзу. Але калі агулам пра санкцыі казаць, ці пра некаторыя канкрэтныя санкцыі, дэмакратычныя сілы тут маюць мажлівасць гэтага ўплыву. Ну, а ты можаш растлумачыць як? Бо я гэтае пытанне задавала там, ну, цягам там розных выпускаў пра тое, што, ну, і неаднакратна пра тое, што як могуць паўплываць беларускія дэмакратычныя сілы на то, каб знялі санкцыі. Бо выглядае так, што гэта не яны іх не ініцыявалі, яны не могуць і іх знімаць. І все пагаджаюцца, што не могуць, а вось ты кажаш, што могуць паўплываць. Як? І калі яны могуць, а чаму раней не ўплывалі? Таму што тактыка дзеянняў, яна прытрымлівалась вось гэтай пазіцыі там ізаляцыі ціску на Беларусь як дамінуючай стратэгіі дэмакратычных сілаў. А вось іншыя опцыі там магчымага дыялогу, там дыпламатычных перамоваў, там гуманітарнага трэку нават гэтых перамоваў, яны былі, ну, калі не сказаць там непрымальнымі, але маргінальнымі у гэтых абмеркаваннях і агульнай стратэгіі дэмакратычных сіл. Працавалі на іншае, да? Працавалі на 1000 парэзаў, там працавалі на ізаляцыю, працавалі на ціск, ну і вось таму, как бы, вось такая сітуацыя. Але пры умоўнай там змене канфігурацыі ў рэгіёне, там калі там ва ўкраіне нешта адбудзецца, калі з'явяцца мажлівасці перамоўных стратэгіяў, голас дэмакратычных сілаў будзе ўлічаны тут. Тут, прынамсі, трэба зразумець, альбо мы, напрыклад, верым і рэальна ацэньваем, што Святлана Ціханаўская мае вагу дыпламатычную, да? І па візітах, і па ўзроўню візітах мы, здаецца, бачым, што эта вага ёсць, так? А з іншага боку, калі кажам, мы нічога не можам зрабіць санкцыі, бо мы іх не ўвялі, а ёсць тады эта вага ці няма? От мне падаецца, што яна ёсць, да? А тады, значыцца, уплыў мажлівы. Да? Я не кажу, што ён просты і адназначны, і што дэмакратычныя сілы Беларусі будуць вырашаць, здымаць санкцыі ці не здымаць. Але казаць, што ў нас няма ўплыву, я думаю, неправільна. Вага ёсць, але яна не канвертуецца наўпростава, як мне здаецца, у менавіта санкцыі. Яна канвертуецца ў іншыя некаторыя моманты, так, і голас агульны дэмакратычных беларускіх сілаў, ён свабодна канвертуецца ў нейкія там моманты там дапамогі, падтрымкі, але не канвертуецца ў санкцыі, таму што там пачынаюць дзеяць інтарэсы гэтых краінаў. Вось як мы тут узгадваем Нямецчыну ці Польшу, у іх ёсць свае ўласныя эканамічныя інтарэсы. Яны не заўсёды супадаюць з нашымі інтарэсамі нас, беларусаў, якія хочуць пераменаў. Не заўсёды. Гэта трэба таксама разумець. А яшчэ адна самая вялікая, магчыма, увогуле праблема. Гэта тое, што у большасці, альбо ва ўсіх, нават, можна сказаць, еўрапейскіх краінах і краінах захаду няма адной выпрацаванай стратэгіі адносна таго, што яны ў доўгатэрміновай перспектыве хочуць ад Беларусі, ад, не ведаю, Расіі, увогуле ўсходняй палітыкі выпрацаванай няма. Санкцыі маюць пэўныя умовы,
якія агучваюцца пры ўвядзенні санкцыяў, і як бы падразумеваецца, што гэтыя як бы умовы мусяць там знікнуць, каб санкцыі былі знятыя там на ўсё. Ёсць пагроза міжнароднай бяспецы, яна знікае, тады санкцыі знімаюцца. Ёсць там парушэнні правоў чалавека, яны спыняюцца, санкцыі здымаюцца. У практыцы ўсё не так. Што вось гэтыя умовы, якія яны ўводзяцца, мы нават з гісторыі Беларусі можам прыгадаць там выпадкі, калі там умовай зняцця санкцыяў было там вызваленне і рэабілітацыя, напрыклад, палітычных вязняў. Рэабілітацыі ніколі не было, санкцыі былі замарожаныя, як бы, а потым знятыя. Санкцыйная палітыка — гэта ўсё ж такі палітычныя інструменты, і яны здымаюцца і часам уводзяцца не толькі па вось гэтых аб'ектыўных там падставах, але здымаюцца і ўводзяцца за там змены палітычных настрояў, там палітычнай канфігурацыі. Таму нават калі ў Беларусі не адбудуцца там глобальныя перамены, але зменіцца рэгіянальная канфігурацыя адносінаў, там Беларусь выйдзе з вайны, там канфлікт ва ўкраіне перайдзе ў нейкую іншую стадыю, дзе будуць магчымыя перамовы, ці whatever, што мы можам уявіць сабе, нейкія вокны мажлівасцяў, якія тут адкрываюцца, змяняюцца, санкцыйная палітыка можа быць перагледжаная. І гэта, зноў-такі, палітычная рэальнасць. І я тут пагаджуся, што недэмакратычныя сілы Беларусі будуць здымаць санкцыі ці там уводзіць новыя, але я проста кажу, што іхні голас мае пэўнае значэнне у такіх рашэннях. І з пазіцыі дэмакратычных сілаў будуць адпаведныя кансультацыі. Хочацца хутчэй гэта праверыць і пабачыць. Сябры, ставьте, калі ласка, лайки, пишите, калі ласка, каментары, бо больш за ваши лайки и комментары я люблю только вольную Беларусь. Давайте вернемся крыху на мяжу. Вось апошнія навіны сёння, якія я польска-памежныя чытала, гэта тое, што Туск сустракаўся з Шольцам і сказаў Шольцу, што вось узгадаў гэтую сітуацыю на мяжы з Беларусю, што опять мігрантаў шмат, яны потым едуць да вас, і вось гэта наша агульная праблема, і трэба штосьці рабіць. То бок выглядае, што вось гэты адповед Китая пакуль там нічога не памяняў у гэтым сэнсе, не змяніў у гэтым сэнсе. Як вы лічыце, ці ёсць небяспека тое, што будзе, напрыклад, зачынены не чыгуначны, напрыклад, пераход, ці не грузавы, а што гэта будзе зачынены апошні пасажырскі пераход паміж Польшай і Беларусю? Ці ёсць такі шанец? Калі сур'ёзна на так глядзець, цяжка прадказаць гэта. То бок Польша можа пайсці на любы крок. І вось як тут таксама гучала, што палякі будуць кансультаваць гэта з немцамі, з іншымі еўрапейскімі краінамі, яны будуць уводзіць нейкія там, праводзіць, каб супольнае рашэнне было прынятае. Так, хутчэй за ўсё, і гэты ўрад, ён хутчэй так і будзе рабіць, але ў гісторыі бываюць прыклады, калі еўрапейская краіна можа прыняць нейкае рашэнне, увесці, напрыклад, межы без кансультацыю з нікім, проста вось увесці і ўсё. Канешне, гэта іх пасварыць з усімі, але калі для ўнутранай палітыкі, для падтрымання там унутранай стабільнасці і рэйтынгаў, што таксама немалаважна для палітыкаў, трэба будзе нейкае імгненнае рашэнне, то згадаем пры мігранцкім крызісе, як Угоршчына, так, напрыклад, проста ў аднабаковым парадку увяла мяжу і ўсё. От сказалі, будзе мяжа. Палякі могуць тое самае зрабіць. Зараз дзеля гэтага не бачна нейкіх там перадумоваў, але калі б на мяжы здарыўся яшчэ нейкі інцыдэнт, а еўрапейскі звяз павольна бы рэагаваў, то я не выключаю такой магчымасці, што яны проста на наступны дзень сказалі б, што мяжа закрываецца і ўсё. Чаму не? Я тут падтрымаю гэтую думку, што гэта, канешне, можа здарыцца, але тлумачэнне я па-іншаму пабудаваў, таму што агульная стратэгія, якая зараз дамінуе, гэта стратэгія пабудовы рва з кракадзіламі на мяжы. Будуецца там плот, укладаюцца інвестыцыі ў абарону мяжы, там пасільваюцца пагранічныя службы, тут закрываюцца там пераходы пасажырскія, чыгуначны транспорт даўно адменены. Я там назіраў
даволі цікавую дыскусію там з беларускім мадэратарам і калегамі з Літвы і Польшы. Ну, это там ўзровень былых міністраў там замежных справаў, там Chatham House Rules, не могу сказаць, хто як бы быў, ідзе, але ну, мадэратар задаваў пытанне пра вось, чаму пасажырскі рух там перапынены, і там рэальнай аргументацыі няма, акрамя агульных заяўленняў. Там нам трэба клапаціцца пра нашу бяспеку, нам трэба клапаціцца пра нашу бяспеку, прычым пры гэтым дзейнічае Чыгуначны. аўтобусны транспарт. Да? На аўтобусах можна там пераязджаць гэтую мяжу, а чыгуначнага транспарту пасажырскага няма. Да? І гэта настолькі, ну, аргументацыя там дайшла да такой абсурднасці, што яны кажуць, ну, так ж зялёныя чалавечкі прыедуць, да? То бок аўтобусамі яны не могуць, да? От чыгуначным транспартам адразу скарыстаюцца. І гэта не мае... Да. Насамрэч у цягнік сядае вельмі шмат, і хто ездзіў раней праз мяжу, я з Берасця, я ездзіў вельмі часта гэтым цягніком. Там, дзе цыгареты пакуюць, будзе зялёных чалавечкаў. Там не цыгареты. Справа ў тым, што былі уцекачы. Першы вагон, гэта быў проста вось вагон уцекачоў цэлы. Яны проста ўставалі ў Тэрэсполі ўсе чэчэнцы і абвяшчалі, што мы прыехалі на абарону міжнародную здавацца. Вось прымайце нас. Будуць садзіць іх на іншым месцы, назад у цягнік і высылалі. Што ў аўтобус уваходзіць 50 чалавек, а ў цягнік можа сесці 1500 чалавек. І вось у вас не 50 чалавек на мяжу прыехала, на памежны пераход, якіх можна кантраляваць, якіх можна выправіць. А у вас у Тэрэсполі з цягніка выйшла 1500 мігрантаў, якія праз плот не могуць прайсці, а тут цягніком яны ўжо аказаліся... Раней же не выходзіла 1500, чаму зараз выйдуць? Менавіта таму гэта, канешне, гэта аргумент усё ж такі, пэўны. Пэўны аргумент можа быць, але мне падаецца, што не такога ўзроўню. Як бы гэты аргумент, і каб можна ўявіць там как бы розныя складанасці, але тады можна і пабудаваць інфраструктуру таго, як гэтыя складанасці вырашаюцца. Ну і але чаму закрыюць альбо могуць закрыць? Таму што дамінуе вось гэтая стратэгія ізаляцыі. Беларусі, то бок укладаецца у інфраструктуру абароны, у кракадзілаў і паглыблення ірва, да, а не укладаецца у вырашэнне базавай праблемы, якая ёсць, якая стварае ўвогуле гэты крызіс. Ну, ці прынамсі ўзровень інвестыцыяў у стратэгію ізаляцыі у там, я не ведаю, 1000 разоў больше, как бы, чым у вырашэння праблемы там Беларусі, там Расіі, міграцыі, якая стварае гэты канфлікт. Ну просто, ну вот мы параўнаем, колькі інвестыцыяў там ідзе, это мільярды, якія затрачваюцца на как бы абустройства гэтай інфраструктуры, ну і ўся дапамога Беларусі, якая складаецца там з 30 мільёнаў там на год з там боку Еўрапейскага Саюза. Ну, калі дадаць краінаў сябраў Еўрапейскага Саюза, вы можете дадаць там яшчэ там 20 мільёнаў. Яны лікуюць сімптомы, а не хваробу. Яны лікуюць сімптомы. Але яны робяць гэта таму, што яны вераць, што хвароба невылечальная. Яны не бачаць, умоўная там Польша, яны не бачаць нейкай магчымасці паўплываць на тое, што адбываецца ў Менску. Менавіта таму яны выбралі тактыку кракадзілаў, а не лечение хваробы. Я згодны, што яны не бачаць, да? Яны не бачаць, але яны, ну, вот гэта праблемы мыслення там пра гэта, да? Вот няма стратэгіі і яны не бачаць доўгатэрміновай іншай парадыгмы разварочвання там гэтай сітуацыі і таму не бачаць, да? Як бы, альбо яе сапраўды няма. Вот мне падаецца, першая грае, што яны не как бы не бачаць, таму што не думалі інакш пра гэта, не как бы знаходзілі гэтых как бы падыходаў іншых. Ну, ёсць как бы вялікі стратэгічны правал как бы у гэтай сітуацыі. Просто для мяне шокам было пачытаць інсайт Джона Болтона ў 20-м годзе, калі там пратэсты ў Беларусі пачыналася. Там быў такі артыкул у Вашынгтон-Посце, Джон Болтон там піша, як бы у нас няма стратэгіі адносна да Беларусі. Там піша ён там у 20-м годзе. Камон!
нам усім вядома, што у вас няма стратэгіі гадоў 20, так? І пра гэта казалася на ўсіх форумах. Ну да, вы зараз вы асэнсавалі. А калі ён прыязджаў у Беларусь, чаму тады ён пра это піша чалавек, які прыехаў, сустрэўся з Лукашенко. І мне это выклікае вялікае здзіўленне. І потым прайшло 4 гады. Ці з'явілася вырашэнне гэтага пытання? Не з'явілася. Таму і будуем рвы з кракадзіламі. Давайте шукаць гузік, калі мы не можам вырашыць праблему. Захад агулам рэагуе на тое, што адбываецца, і тое, што стварае праблемы, якія ствараюць рэжымы Лукашэнкі і Пуціна, а не сапраўды дзейнічае паводле нейкай доўгатэрміновай стратэгіі, якая дазваляла б мысліць крышачку па-іншаму. Вось як это зараз не ў піку дэмакратычным беларускім сілам, а проста вось пытанне шчырае. Ці маглі дэмакратычныя сілы гэтую стратэгію прыдумаць і прайсці да таго ж захаду з гэтай стратэгіі? Ці ў нас ёсць такія рэсурсы, такія моцы, каб дапамагчы ім з гэтай стратэгіі, калі ў іх яе няма? Каб гэта былі не рвы, а гэта былі нейкія, не ведаю, іншыя вынікі ўсяго гэтага. Я не ўпэўнены ўвогуле, ці гэта магчыма з адной простай прычыны. У гэтай стратэгіі павінны быць улічаны нацыянальныя інтарэсы гэтай краіны. То бок не нам вызначаць, якія нацыянальныя інтарэсы гэтых краінаў адносна нашай краіны. І таму можна напісаць нейкую частку, прапанаваць, і з гэтымі часткамі і прапановамі дэмакратычныя сілы ходзяць не першы дзесятак гадоў і прапановамі адносна таго, што можна рабіць. Яны не ўсе аднагалосныя гэтыя прапановы. Вядома, што у дэмсілах ёсць розныя плыні, і кожная прапануе нейкую свой варыянт. Прынамсі, так было раней. Магчыма, зараз гэта змяняецца альбо змянілася ўжо. Але пабачыць і зразумець набор нацыянальных інтарэсаў кожнай з краін, у якой прыносіцца такая прапанова, мне здаецца, беларускія дэмакратычныя сілы не ў стане, і, магчыма, гэта не іх задача, ім гэта і не трэба рабіць. Я б сказаў, што часткова, канешне, заўсёды пытанне ў разрозненасці дэмакратычных сілаў і прапановаў, якімі мы выходзім. Хаця апошнія гады, хутчэй, гэтая пазіцыя, прынамсі, яна малюецца нами як кансалідаваная. То бок мы спрабуем падтрымліваць такі ўзровень кансалідацыі і зніжэння ўнутраных канфліктах, каб не ствараць, прынамсі, гэта хаатычнае ўяўленне того, што няма з кім размаўляць. То бок і гэта даволі правільная тактыка з боку дэмакратычных сілаў. Я персанальна магу, можа, крытыкаваць і не пагаджацца з асноўным курсам, але той, што асноўны курс ёсць, гэта вельмі складана адмаўляць тут. І праблема не тое, каб мы зрабілі інтэлектуальныя высілкі, адвакатыўныя высілкі і прасунулі нейкую стратэгію для Беларусі. Хутчэй праблема складаецца ў тым, што няма сітуацыі, як беларускі дысідэнт Кім Хадзееў казаў, на сустрэчнасці. Таму што такая стратэгія можа з'явіцца толькі ў тым выпадку, калі краіны разам з нами пачынаюць будаваць вось гэтую агульную стратэгію, дзе ёсць узаемнае прызнанне суб'ектнасці. І, натуральна, еўрапейскія краіны, усходняй Еўропы, заходняй Еўропы, яны ўсе раўнапрызнаныя ў сваёй суб'ектнасці удзелу ў выпрацоўкі гэтай палітыкі, але мы не прызнаныя ў гэтым клубе. Мы не ў клубе, каб размаўляць з імі на роўных. Украіна часткова ўжо ў клубе, але самой Украіне зноў-такі не хапае чагосьці, каб зразумець свой уласны статус, таксама як лідера ў абмеркаванні такіх пытанняў. І тут праблема для мяне стратэгічная, яна доўгатэрміновая, на шмат гадоў цягнецца вось адсутнасці гэтай насустрэчнасці і ўзаемнага прызнання суб'ектнасці. Раней гэтаму вельмі перашкаджала
Россия и нават не самая Россия, а фактор России ў стратэгічным мысленні захада. То бок яны мыслілі заўсёды усю рэгіянальную палітыку праз прызму России. Russia Fest. Пасля пачатку вайны ў краіне гэты расійскі фактор як бы растварыўся там трошки, але не до конца. І наша суб'ектнасць у таких стратэгічных размовах яно да сённяшняга часу вельмі малая. Таму хутчэй как бы паўплываць мы там зараз не можем, але я не бачу іншага шляху не рабіць гэтага. Мы мусім, потому что это у наших інтарэсах з'яўлення такой стратегії. Я думаю, что все ж таки не так усё кепска, потому что тут же раней таксама гучала, что есть вага у Светланы Ціхановскай, есть вага и пэўнае прызнанне, тому мне здаецца, что праблема суб'ектнасці з пачаткам, як мінімум, з пачаткам паўнамаштабнай расійскай агрэсіі супраць Украіны, яна ўжо не такая вострая. І тое, што з'яўляюцца, назовем гэта, амбасадарамі розных краінаў пры дэмакратычных сілах Беларусі, так, тое, што ў нас нават украінскі ўжо амбасадары ёсць пры сілах Беларусі, не кажучы ўжо там пра польскія, скандынаўскія краіны. Гэта прыкмета таго, што суб'ектнасць якраз такі ўжо ёсць. Ось. І мы, ў прынцыпе, Святлана Ціхановская сядзіць уже за сталом, яна ў клубе. Яна ў клубе значна болей, чым якія-кольвек іншыя прыклады, ну мне нават цяжка ўявіць. У гісторыі Беларусі так, у гісторыі дэмакратычных сілаў... І ў гісторыі дэмакратычных сілаў у выгнанні. Ну, я зноў-таки пагаджуся. Любых краінаў. Дадам вам яшчэ одну праблему. Это слабы ўзровень свайго ўласнага стратэгічнага мыслення. Да? Як бы тут і прапановаў, это іншая праблема. Мы там вылучаем. Да? Вот, скажем, там, вот, калі мы паглядзім на рыторыку Святланы Ціхановскай там, за апошнія там, гады, яна амаль незменная. Да? Это тая самая. Гэта одна і тая самая казка, якая пераказваецца на ўсіх узроўнях і амаль ва ўсіх фарматах, дзе удзельнічае Святлана. Там бываюць даволі цікавыя фарматы, як бы ад Давоса да нейкіх там канферэнцыяў там па будучыню там Еўропы, там еўрапейскай палітыкі. І калі мы кажам заўсёды одно і тое ж, гандлюючы нашими пакутамі, да, вось, і патрабуючы толькі там как бы санкцыяў і рашучых захадаў па вызваленні палітычных зняволеных, то гэтага недастаткова, каб фарматаваць стратэгічнае мысленне адносна Беларусі. Ну, я вось гэта не перапыняла, але гэта ж ужо не пра мяжу, но я не перапыняла, каб потым не казалі, што мы... не... Цэнзура. Да, цэнзура, і што 30к потом мы павінны плаціць Ціхановскай. Але, да, ну вось мы паглядзім потым, што Каардынацыйная рада прапануе з стратэгічным мысленнем. У нас ёсць яшчэ адзін орган. Добра. Я вас крышачку верну на мяжу. Навошта Лукашенко працягвае гэта рабіць з мігрантамі? Чаго ён намагаецца? То бок гэта не выглядае, што гэта хоць чымсьці яму дапамагае. А зараз, напрыклад, калі зачыняць гэты памежны пераход, мы таксама высветлілі, што для Лукашенка гэта не супер сітуацыя. Нават калі гэта не вельмі паб'е там па эканоміке, але паб'е. Так вось, чаго ён працягвае гэта рабіць? Ну, гэта ж, карты. Вот ён гуляе з... А што ён разыгрывае? Ён яшчэ... Всё, што ён выйграў, гэта званок Меркель, да, 2 гады таму, или Барэлях, я ўжо... Але карта на руках ёсць? Яна не біта? Так гэта ўжо... Гэта, ведаеш, гэта шесцёрка. Мне падаецца гэтая карта. Я не думаю, што калі гэтая шесцёрка вымагае прэзідэнту вельмі значнай краіны еўрапейскага звяза ехаць да аднаго з міровых лідараў, як бы абмяркоўваць магчымыя захады, то гэта карта не такая, як бы уж малая. Калі гэта ўвогуле стварае праблему па ўсёй заходняй мяжы еўрапейскага звяза, калі дадаць Расію, якая ж там Фінляндыю, там
турбуе. Там спынілася ўжо ўсё. Ну, Фіны закрылі пераходы, і тут же все спынілася. ну, вось там гэтыя рэчы, прычым патэнцыйна, это ж нелегальная міграцыя, яны не ад пераходаў залежыць, да, то, ну, это вполне себе, как бы, фактор и, как бы, и проблема. А калі мы улічым глобальны міграцыйны ціск, да, і што ствараецца, как бы, праз гэта ў глобальным сэнсе, як новы канал прасоўвання там мігрантаў на тэрыторыю Еўрапейскага Саюза з мэтай дэстабілізацыі там не толькі мяжы, але ўвогуле тут розных рэчаў, то это не такая уж слабая карта або праблема, якая з гэтым ствараецца, яна істотная. Гэта ж тыповы лукашэнкаўскі прыём. Ён называецца «Купі цэглу». Ведаеш? Купі што? Купі цэглу. Прыём гопніка у падваротні, які кажа табе «купі цэглу». Ты сустракаеш чалавека, які ідзе насустрач, і кажаш «купі ў мяне цэглу». І ён кажа «але мне цэгла не патрэбна». Вось. А ты яму кажаш «ну, калі яна табе не патрэбна, я зараз табе аб галаву разаб'ю». І ну, прыходзіцца купіць. Гэта тактыка Лукашэнкі, які набірае палітвязняў, то бок ён сам іх бярэ ў закладнікі, а пазней прадае іх захаду за штосьці. За грошы, за праекты нейкія, за падтрымку, за добрыя адносіны, таму што вось яны былі сапсаваныя мінулымі выбарамі, я не кажу пра 20-е, а мінулымі там 10-го, 6-го. Вось гэтая рэгіянальная стабільнасць, асабліва ў сферы міграцыі, гандлю людзьмі, гэта карта, якую Лукашенко прадае дзесяцігоддзямі захаду. Ён заўсёды казаў, дайце нам грошы на памежныя праекты, дайце нам, калі прайсціся па беларускай мытні і памежных службах і пачытаць, за які кошт гэта ўсё было мадэрнізавана, абсталявана, за які кошт куплены рэнтгенаўскія устаноўкі на беларускай мяжы, за які кошт куплены рацыі, відэарэгістратары і так далей усё. За еўрапейскі. А чаму? Таму што Лукашенко заўсёды казаў, вы дапамагаеце, мы тут спыняем міграцыю. Это ж, любимый, он же и России то же самое продает. Мы вам братскую любовь, а вы нам танныя крэдыты там умоўна. Ось. Гэта ягоны спосаб мыслення і спосаб існавання ўвогуле такі. І пасля 20-го года, калі спынілі ўсе праекты еўрапейскія супрацы з Беларусю, гэта было таксама частка ягонай помсты. Сёння можна разглядаць розныя варыянты, што гэта была гібридная атака Пуціна і Лукашэнкі разам перад пачаткам уварвання ва ўкраіну. Так? Трэба было стварыць напружанне і заняць Еўропу чымсьці іншым, каб яны займаліся праблемамі мігрантаў, а не толькі Украінай. Але яшчэ адным фактарам ёсць гэта вось гэтая помста. І ён пра яе адкрыта кажа вельмі часта. Ён кажа, давайце вяртайце ўсё, як было раней, і міграцыя спыніцца. Ён же таксама ставіць умовы. Это ж не просто тое, што ён разыгрывае гэтую карту просто так, таму што яму хочацца. Ён кажа, давайце вяртайце ўсё, як было раней у нас у сферы бяспекі, адкрывайце пераходы, фінансуйце, дапамагайце нам стрымліваць гэту міграцыю, не будзе ніводнага мігранта у вас, паглядзіце. Ось. Ну і нельга выключаць, канешне, гэты момант таго, што гэта таксама адцягвае ўвагу ад Украіны. Праблема унутранай, уласнай бяспекі Польшчы, Літвы, Латвіі, краінаў, якія на першай лініі вось гэтай, якія найбольш актыўныя ў еўразвязе ў дапамозе Украіны альбо ў лабіяванні дапамогі Украіне, яны пераключаюць свой фокус, рэсурс абмежаваны, яны пераключаюць свой фокус, і частка іх увагі прысвечана сёння не вайне ва Ўкраіне, а калі паглядзець, уключыць польскі телек і публічнае грамадскае таксама меркаванне, яно ў першую чаргу сёння прысвечана мяжы. Таму што для іх гэта справа уласнай бяспекі. Яны разумеюць, што для іх украінская вайна Расіі супраць Украіны гэта таксама частка бяспекі, але это заўтра. А праблема ў бяспекі з мігрантамі гэта сёння, гэта зараз. Вот я тут дадаў бы некаторых нюансаў. Беларускі рэжым сапраўды гандляваў вось гэтай абаронай межаў Еўрапейскага Саюза ад нелегальнай міграцыі. Але парадокс заўсёды быў тым, што Беларусь ніколі не была
адным са шляхоў міграцыі, што гэта не там былі там усходнія гэтыя шляхі Паўднёвыя, паўднёвыя, там праз Турцыю, там как бы whatever, но ніколі Беларусь не была. Гэта ну как бы вельмі малая колькасць нелегальных мігрантаў спрабавала выкарыстаць Беларусь і так далей. І ў рэальнасці Еўрапейскі Саюз там інвеставаў, здаецца, там каля з 2004 года 250 мільёнаў у адбудову там інфраструктуры мяжы беларускай, у тым ліку там для супрацьдзеяння там нелегальнай міграцыі, калі праблема такой не існавала. А пагражалі яны заўсёды, што вот калі как бы не мы, то будзе міграцыя. І калі вот ім абрэзалі ўсё, да, а міграцыі няма, да, как бы ім трэба было стварыць гэтую нелегальную міграцыю. І как бы ну кашмарная как бы сітуацыя ў тым, што яны такі стварылі шлях нелегальнай міграцыі. Калі нейкі індус набывае гэтую пуцёўку нелегальнай міграцыі за 14 000 доляраў, каб загінуць у беларускім лесе, это значыць, што людзі ўжо як бы паточна як бы імкнуцца праз Беларусь. І гэта як бы тое, што стварае праблему не толькі для Еўропы, але і для самой Беларусі на сённяшні час. Таму што нелегальная міграцыя яна стварае і праблемы на шляху і для краінаў на шляху гэтай міграцыі. Таму што ўсё гэта ну мафіёзныя структуры, чорныя грошы. Ну, такой паліцэйскай краіне як Беларусь ўсё ж такі яны больш-менш удаецца ім пакуль трымаць гэта пад кантролем больш-менш. Але тое, што гэта створана штучна, абсалютна пагаджаюся. Белсад жа ездзіў у Ірак, мой калега ездзіў у Ірак, сустракаўся з гандляром, які сам арганізоўвае, ён распавядаў, што гэта створана беларусамі. Яны прыйшлі, яны запрапанавалі, яны паказалі варыянты. Вось, калі ласка, там, умоўна, вот пакет А, дзе у вас там ні страхоўкі, ні вады, ні это, а вось вам пакет там VIP, дзе у вас будуць і бутэлечкі вады, і все, што заўгодна, і ледь не асабіста давязем вас і пакажам вам лепшы кавалак леса, дзе перайсці. Ну, то бок, гэта штучна беларусамі створаная міграцыя. Так, у гэтым няма сумневу. Вы бачыце, якія таленавітыя? Вось гэты бы талент пусціць бы да нечага карыснага. Я разумею, што гэта штучная гісторыя, просто гэта штучная гісторыя была зроблена там 2 гады таму, да, ці колькі. Я думала, ён же тогда сам сказаў, што будуць самі лавіць сваіх мігрантаў. Я ўжо думала, што ну калі нічога за 2 гады у яго не атрымліваецца з гэтага атрымаць, то, мабыць, ужо пара спыніцца, толькі нейкія мінусы. А якія мінусы? Ну вось, напрыклад, калі зараз закроюць памежны пераход. Гэта ж мінус. Закрылі пакуль, 2 гады не закрылі, вось няма мінусы. Можна, ну да. А грошы ідуць, і Беларусь, прабачце, рэжым на гэтым вельмі добра зарабляе. Ну, да. На гэтым корміцца частка сілавікоў. Я думаю, што там ёсць і шэрыя схемы, спакойна могуць быць, дзе зарабляюць яшчэ некаторыя людзі на гэтым зарабляюць. Праблема пакуль што, вось з-за таго, што мы маем рэальна паліцэйскую дзяржаву, дзе ўсё амаль што пад кантролем, сапраўды праблема ў гэтай міграцыі пакуль вялікіх не стварыла. Іх трымаюць ізалявана ад беларускага грамадства гэтых людзей. У дэмакратычнай краіне было б, магчыма, ўсё па-другому. Ну, гэтыя людзі маглі б селіцца, дзе хацелі, яны б здымалі хаты, яны б заставаліся, яны б казалі, я тут застануся. Але мы ведаем прыклады, калі такія людзі захацелі застацца ў Беларусі, што з імі зрабілі? Іх проста выкінулі. Калі чалавек такі прыехаў, сказал, ладно, ў Еўропу не магу перайсці, вось мяжа закрытая, дайце мне тут прытулак палітычны, бо мне там небяспечна. Мы сказалі, пішоў вон адсюль, вось. Давайте крышечку паразмаўляем пра звычайных беларусаў. Тут я не магу зноў не згадаць Александра Квінровіча, прабач мяне, Александр, але яго вось гэта крылатая фраза, якая абляцела весь інтэрнэт, якую ён сказаў на маём выпуске, мне таксама не падабаецца, дзе мы таксама абмяркоўвалі мяжу, о том, што ну вось не вельмі шкада людзей, якія стаяць на мяжы, таму што зараз вайна і трэба беларусам гэта разумець. І вось Святлана Мацкевіч, якая была на гэтым же выпуске, і яна таксама з твайго блоку, так я разумею, як Квінровіч. І мне падалося, што яна таксама прытрымліваецца прыблізна такой же пазіцыі, што вось, ну, трэба зацянуць зараз паяса і крыху пацярпець, бо, ну, или не крыху, мы не ведаем, бо зараз вайна і чакаць віз і чакаць тое, што ты будзеш лёгка пераязджаць у Еўропу, гэта ну, зараз не прыходзіцца беларусам. Што вы лічыце на гэты конт?
Я могу сказаць, што казалі беларусы умоўна у каментарах вось назіраў там 20-21 год каментары, калі гаворка пачыналася пра санкцыі. Вядома, што нас глядзіць аўдыторыя пра дэмакратычная, так, тая, якая за перамены збольшага глядзяць гэтыя людзі і пішуць каментары таксама. І я быў здзіўлены, наколькі памянялася ў параўнанні з 2020 годам як бы светапогляд гэтых людзей. Яны казалі, паслухайце, перажывем любыя санкцыі, вот давайте хутчэй уводзьце ўсё, што можна, сціснем тут вось зубы, пачакаем крышачку, это яшчэ да вайны. Сціснем зубы, пачакаем крышачку, перажывем, вот галоўнае, каб гэта вынік нейкі мела, так. Конечно, гэта на ўзроўні кожнага асобнага чалавека гэта заўсёды праблема. Я не могу поехать туды, я не могу выехаць. Гэта жалезная заслона. Агулам для ўсёй нашай краіны гэта таксама праблема, потому што людзі, якія застаюцца ўнутры, яны не маюць магчымасцяў там камунікацыі, бачыць, як выглядае іншы свет. Ім прыходзіцца часцей выбіраць іншы накірунак. Там, умоўна, тыя, хто задумываўся, поеду павучуся ў ЕГУ, ага, оказывается, закрытыя межы, няма такой магчымасці. Ну што ж, поеду ў Маскоўскі універсітэт, там, буду там атрымліваць. Ну, это яшчэ добра, калі ў Маскоўскі, не ў Саратаўскі. Так. Хаця я думаю, што там розніца не... На макраўзроўні гэта доўга, працяглы час закрытыя межы, гэта праблема, вялікая праблема. Для Беларусі, для нас, для нашай будучыні агулам гэта праблема. Вось. У кароткатэрміновым нейкім адрэзку часу гэта праблема сапраўды, ну, канкрэтна для пэўных, проста для людзей. Вось. І так гэта трэба ўспрымаць. Ось я памятаю, да, вот таксама гэтыя настроі там беларускага насельніцтва там у 20-м годзе, якія падтрымоўвалі ўвядзенне санкцыяў і гатовыя былі сапраўды перачакаць, калі гэта штосьці змяняе. Але вось калі санкцыі ўведзеныя, гэта нічога не змяняе, там дабрабыт эканамічныя, у прынцыпе, рэальныя заробкі там растуць. Частка эканамістаў кажа, што раней самыя высокія там рэальныя заробкі, якія там мы маем за там гістарычны перыяд незалежнасці. Заговоркой, что просто рынок працы вот так вот разогреты занадто. Да. Ну и тут и розныя фактары на гэта ўплывае, але ну это не подрывае как бы режим, і зараз уже по сацыялагічным пытанням мы бачым, што как бы людзі не схільныя таксама падтрымліваць санкцыі, як яны былі раней. Зноў потому что не змяняе. І мне падаецца, што вось гэтая стратэгія рва з кракадзіламі, яна не змяняе як бы сітуацыю. То бок яна не ўплывае на рост патэнцыялу пераменаў у Беларусі, яна рэальна не паслабляе як бы беларускі рэжым, яна паслабляе увогуле як бы перспектывы існавання альбо робіць праблемнымі перспектывы існавання Беларусі як незалежнай дзяржавы, паглыбляе залежнасць як бы ад Расіі. То бок гэтая стратэгія сама па сабе доўгатэрмінова там ну не працуе, і нам трэба шукаць як бы іншыя падыходы, калі мы думаем про рэальныя змены ў Беларусі, што б там не казалі беларусу ў 20-м годзе. Мы павінны дакладна разумець, калі ёсць у нас інструмент закрыцця мяжы і гэтых праблемаў кароткатэрміновых для усяго беларускага там народа, які не можа выехаць, то павінна быць яснае, празрыстае, дакладнае, выканальнае разуменне таго, што ўзамен. І тады вялікая частка беларускага грамадства, магчыма, нават добра ўспрыме там нейкія вось гэтыя негатыўныя санкцыі, якія на іх паўплываюць, на іх лёс. Бо 20-й год і сітуацыя, калі все былі гатовыя увядзіце, так, можаце ўводзіць санкцыі, мы іх перажывем. У беларусаў было разуменне, што ўзамен. А ўзамен не будзе Лукашэнкі, так, будуць перамены нейкія. Так і тут. Калі там хтосьці заклікае, давайте закрыем межы, ён павінен дадаваць, па-харошаму павінен дадаваць. Забавязаць чалавека немагчыма, але па-харошаму ён павінен сказаць, а ўзамен мы атрымаем вось гэта. Дакладна пабачыце, што будзе вось так. Да, но, на жаль, у жыцці так не працуе, і мы не можам ведаць, што мы з гэтага атрымаем ці не атрымаем. Ты нават калі ў спортзал ходзіш, ты не можаш быць упэўнены, атрымаеш ты прэс ці не атрымаеш, калі ты згодны. Але зараз часамі, не заўсёды, але часамі гэта гучыць так. Давайте закрыем межы, і Лукашенко, паглядзіце, рэжым будзе горш.
там умоўна. Рэжыму будзе горш, гэта Ну да, цель такая, мэта такая вельмі... это ад таго, што Лукашенко ціха заплача ўвечары, закрылі межы. Так, і адну ноч ён пацерпіць там, а на наступную прачнецца, яго зноў добры настрой, ён скажа, ай, чорт з ним. Вось. А да таго, што сапраўды будуць нейкія праблемы, ім прыйдзецца пайсці на саступкі. Дык вось, хочацца ведаць тады, да чаго гэта прывядзе. Калі уводзяцца нейкія санкцыі, нават замежныя дзяржавы, калі іх уводзяць, яны сапраўды кажуць, зрабіце тое і тое, гэта ультыматум даволі часта. Зрабіце тое і тое, мы іх не ўвядзем, альбо не рабіце, мы ўвядзем, і тады мы чакаем, што вы гэта зробіце ўзамен на адмену. Ну, я цалкам згодна, але ёсць падазрэнне, што мы толькі з самого Лукашенка зможам даведацца, што будзе, калі вось мы сделаем. Што ты зробіш тады? Што ты зробіш у гэтым? Лукашенко канцэнтраванасць, не канцэнтраванасць на краіне. Это таксама от хіба мыслення. Тому што, калі там кажам пра кампенсаторныя меры, яны не абавязкова мусяць быць там абсолютно симметричные. Вот мы можем закрывать умоўно там транспортные потоки там чыгуначнага ці там гандлёвага кшталту, а открывать пассажирские. Как бы рабіць больше каналаў, узнавіць там, напрыклад, пассажирское для насельніцтва, там даваць больш візаў, там, как бы асіметрычныя адказы, якія адначасова уплываюць на змяншэнне, скажем, патэнцыялу там беларускага рэжыму, там кіраваць краінай, кантраляваць гэтыя змяшаюць колькасць рэсурсаў эканамічных, якія ён можа здабываць, і адначасова нейкім чынам уплываюць на ўзмацненне беларускага грамадства, прыватнага бізнеса, там людзей у Беларусі. І вось калі мы вот так вот балансуем, да, то можа быць пра такія меры думаць тут паралельна. Але гэта наступны этап. Это тое, пра што мы кажам. Гэта наступны этап, калі б у заходніх краін была стратэгія, яны менавіта так і думалі. Яны думалі, давайте вот тут так зробім, а тут будзем другой рукой, тут сціснем горла Лукашенку мацней, а тут беларусам крышачку паслабім. Але менавіта з-за таго, што няма вось гэтай нейкай стратэгіі адносна таго, што мы робім, куды мы ідзем, атрымліваецца толькі рэакцыя. Ага, значыцца, міграцыйны крызіс супраць нас, мігрантаў нам піхаюць, ну давайте будаваць плот на мяжы. Ось. І просто адбываецца рэагаванне, рэакцыя на тое, што робіць рэжым. Гэта не той узровень, якога мы чакаем, моўна, ад краінаў, якія для нас сяброўскія. Да, сяброўскія краіны. Мы чакаем. Не, ну дзякуй сяброўскай краіне Польшчы. Вось, напрыклад, гэтая навіна, якая ўчора ці сёння была, я ўжо не памятаю пра тое, што вось гэты паспарт... На год для замежнікаў. Да, travel document, як ён называецца? Падарожны, документ. Да, документ падарожны, што яго будзе ўжо прасцей атрымаць беларусам. Ну, гэта вельмі добрыя навіны. Дзякуй Польшчы за ўсё гэта, за тое, што яна дапамагае. Ну, і добра, у мяне апошняе пытанне, такое больш бытавое. Вось зараз гэты рэч, які робяць Латвія і Літва, дробязі, але, да, што беларусам там зараз нельга прывозіць цыгарэты, ну, нават свае асабістыя праз мяжу, напоі, прадукты. Гэта што? Гэта нейкая уже дыскрымінацыя ці што гэта, як вы лічыце, як вы да гэтага ставіцесь? Бо нават зараз людзі, калі яны едуць з адной пачкай цыгарэт сваіх асабістых, ім кажуць, выкідвайце, дазваляюць там, можа, адну пакінуць, калі ты ўжо хочаш там недзе папаліць вельмі. А так, ну, вось што гэта такое? Як да гэта ставіцца? Калі я не памыляюся, то у Літве быў уведзены закон, калі мы кажам пра гэту сітуацыю там з вадой, тое, што нават ваду прымушалі ці бутэрброды, канапкі, якія людзі з сабой бралі. У Літве быў уведзены закон, менавіта таксама магу зараз памыляцца, але умоўна не памыляюся за то ў канцэпцыі. Умоўна Міністэрствам сельскай гаспадаркі. І калі яны ўводзілі гэты закон, яны не зусім разумелі наступствы, да якіх прывядзе, калі яго імплементаваць менавіта ў дачыненні да мяжы. І калі яны яго ўвялі, і практыка, бо законы гэта заўсёды тое, што на паперы, это адно, яшчэ практыка прымянення закону важная. І калі яны пабачылі, да якой практыкі на мытні гэта прывяло, яны зразумелі, што гэта была памылка, што яны не прадугледзелі, не дапрацавалі яго да канца. І яны ж
зрабілі пару крокаў назад, так? То бок, У Латвіі гэта вось зараз пачалося толькі. то бок, ну, у Літве, прынамсі, з таго, што я памятаю, яны зрабілі некалькі крокаў назад, і чалавека там з бутэлечкай вадой са сваёй канапкай больш не прымушаюць іх выкінуць у сметнік. Вот. Слава Богу. А наконт... Бутик можна прывесці. Так, а наконт цыгарэтаў там ці яшчэ чагосьці, ну, тут я думаю, што пэўнае заканадаўства ёсць у кожнай сваёй краіны, тым больш, што Беларусь зноў жа тут з'яўляецца адной з краінаў нестабільнасці, так, і самых вялікіх кантрабандных рынкаў тытунёвых. У Еўропе так дакладна, там у тройку ўваходзіць. Магчыма, абараняюць свае межы, абараняюць свае эканомікі таксама ад гэтага. Ну, это не рацыянальныя захады адносна яны нічога не абараняюць фактычна, але ствараюць вельмі сур'ёзнае расчараванне саміх беларусаў, якія сутыкаюцца з гэтымі праблемамі. То бок у сэнсе уплыву на праеўрапейскія настроі беларусаў і праеўрапейскія настроі, скажем так, звязаны з пераменамі, гэта, ну, робіць значна горш самим перспектывам Еўропы адносна там зменаў у Беларусі і адносна там стратэгічных пытанняў там бяспекі. Просто вось такія захады. І тут это хутчэй такая, ну, як бы бюракратычная чынавенская творчасць, да, якая ідзе ў галіне агульнай стратэгіі забароны, якая ёсць. Вось калі мы там синхронізуем санкцыйны рэжым там супраць Беларусі там і как бы і Расіі, і агулам спрабуем пабудаваць плот, закрыць нейкія дзіркі, то пачынаецца вось такая творчасць, да, якая робіць насамрэч стратэгічна горш, чым лепш у гэтай сітуацыі. І таму трэба там рабіць адныя крокі, потым глядзець, што за катастрофа, і адкатваць назад. Ну, мне падаецца, што зноў-такі тут хіба ў тым, што самая стратэгія, пра якую мы тут некалькі разоў казалі, яна не адпавядае сітуацыям. Таму это вот такія флуктуацыі кшталту закрыем, адкрыем, как бы увядзем там адное рэгуляванне, потым яго зменшым альбо адменім. Яны будуць паяўляцца, пакуль не будзе выпрацавана, ну, нейкай больш разумнай стратэгіі, чым капаць рвы і будаваць плоты. Плюс мы глядзім на гэта вачыма нас, беларусаў, і вот прэтэнзія, напрыклад, што гэтыя рашэнні не павялічваюць праеўрапейскія настроі. Яны там умоўна толькі змяншаюць праеўрапейскі настрой сярод беларусаў. Але гэта беларусацэнтрычны погляд на гэтую праблему. Чыноўніку ў Літве і Латвіі у прынцыпе не так важна, магчыма, калі ён гэта піша, якія праеўрапейскія настроі беларусаў. Им не важно. Это мы глядзім на гэта і робім такія высновы. Вось. Калі б зноў была стратэгія, магчыма, яны задумаліся пра гэта. А як гэта паўплывае на настрой беларусаў? Бо калі мы гуляем у доўгую, у 50 гадоў, там, нават у 25 гадоў, калі мы гэта гуляем, то да чаго гэта прывядзе? Гэта будзе плюс ці мінус? І яны падумалі, што гэта будзе больш мінус. Трэба падумаць. Але сэнс у тым, што няма вось гэтага плана, няма гэтай стратэгіі таго, як гуляць з намі ў доўгую. І таму ось такія рэчы прыводзяцца. Бо гэта наступны левел, на які так ніхто і не выйшаў за гэтыя гады у дачыненні да нас. Добра, сябры, дзякую вам за цікавую размову. Будзем спадзявацца, што стратэгія з'явіцца, што межы з Беларусю адчыняцца, а Беларусь будзе жыць. Дзякуй. Дзякуй. Жыве Беларусь. Жыве. Жыве вечна.